З вами меркаванне сумленных людзей. Гэта аўдыёверсія матэрыялаў, якія мы публікуем на платформе Substack і ў якіх дзелімся сваімі думкамі з нагоды значных падзей і працэсаў у нашай краіне. Мова шыльда, мова сувенір. Чаму беларуская мова ў сучаснай Беларусі як саламяныя жураўлі ці капелюшы на прылаўках турыстычных крам? Сувенір, які можна паказаць гасцям, але карыстацца самім быццам бы не з рукі. Мова прыватызаваная апазіцыяй. Тэму для разважанняў падкінуў беларускі міністр інфармацыі. Нядаўна ў яго спыталіся, ці не лічыць ён, што дзяржаве варта ўкласціся ў стварэнне кантэнту для дзяцей, прычым на беларускай мове, якую, цытую, дзяржава чамусьці дазволіла прыватызаваць апазіцыі. На што міністр адказаў, нібыта над стварэннем кантэнту яны ўжо думаюць, нават спецыяльны ўказ Лукашэнкі на гэта маецца, але вось каб рабіць гэта на беларускай мове. Адпусціўшы праграмна абразу на адрас апазіцыі, міністр у сваім адказе выдаў цікавы пасаж. Маўляў, фактам з'яўляецца тое, што паводле апошняга перапісу насельніцтва больш за палову грамадзян назвалі менавіта беларускую мову роднай, але пры гэтым размаўляюць на ёй менш за чвэрць. А пасля дадаў наступнае, цытую: «Мы вельмі талерантныя і ў гэтым пытанні. І гэта нармальна. Як нармальна і тое, што трэба папулярызаваць беларускую мову, не прыцясняючы ўсе астатнія моўныя групы. Прыклады, як пачатку 90-х у нас, так і наступных гадоў на Ўкраіне паказальныя, каб іх пазбегнуць. Трэба спачатку думаць», кажа міністр. І трэба меркаваць, міністр сапраўды падумаў, перш чым даць адказ. Бо з адказу гэтага вынікае, што калі ў Беларусі па-беларуску размаўляе толькі чвэрць насельніцтва, то і ствараць кантэнт па-беларуску для іх не мэтазгодна. Міністр кажа, што папулярызаваць беларускую мову трэба не прыцясняючы іншыя моўныя групы. Трэба разумець, да такіх моўных груп ён адносіць польскую, украінскую, юрыд, якія ўжываюцца ў нашай краіне прадстаўнікамі нацыянальных меншасцяў. Але моцна сумняваемся, што ўлады, пазакрываўшы польскамоўныя школы і курсы, на іх базе адкрылі беларускамоўныя. Ці, можа быць, гаворка вядзецца пра тое, што ў Беларусі так папулярызуюць беларускую мову, што ад гэтага прыцясняецца руская мова? Але лічбы кажуць іншае. За 10 гадоў з 2014 па 2024 колькасць навучэнцаў, якія атрымліваюць адукацыю на беларускай мове, скарацілася больш як на 34%, а на рускай павялічылася больш як на 22%. І тут да міністра міжволі ўзнікае пытанне. Калі стварэнне беларускамоўнага кантэнту для дзяцей, на ягоную думку, не патрэбнае, то што тады ў дзяржаўным разуменні абазначае папулярызацыя беларускай мовы? Не сумняваемся, канешне, што ў міністра ёсць напагатове лічбы, якія ён абавязкова прывёў бы нам. У міністэрствах яны, як правіла, выражаюцца ў колькасці праведзеных мерапрыемстваў, напрыклад, прысвечаных дню роднай мовы ці дню беларускамоўнага пісьменства ці яшчэ якому-небудзь дню. Той, хто бываў на такіх мерапрыемствах, пагодзіцца. Узровень афіцыёзу на іх звычайна зашкальвае. На месцы гэта найчасцей выглядае так. У раённай бібліятэцы выстаўляюцца на палічку кнігі беларускіх аўтараў. У лепшым выпадку аднаго з аўтараў могуць запрасіць персанальна. І наганяць туды школьнікаў замест заняткаў па беларускай мове ці літаратуры. Пасля даецца караценькая справаздача ў мясцовай раёнцы, прычым часта на рускай мове, і гатова. Плюс адна лічба ў справаздачах у мясцовых начальнікаў і яшчэ адна галачка ў фінальнай справаздачы ў міністра. На рэспубліканскім узроўні можа быць крыху больш помпы. На дзень беларускага пісьменства згоняць ужо прадстаўнікоў БРСМ, паставіць прамаўляць чыноўнікаў пра захаванне спадчыны, мовы як традыцыйную каштоўнасць і яе папулярызацыю, нагоняць піянераў са сцяжкамі. За год на паперы такіх мерапрыемстваў, напэўна, назбіраецца шмат. Усё ж справаздачыцца трэба ўсім, ад шараговага чыноўніка да самога міністра. На практыцы ж усе мы разумеем, што пасля такой папулярызацыі шансаў у беларускай мовы стаць больш папулярнай – 0. Але па вялікім рахунку і задачы такой не ставілася. Ад калхознікаў да БЧБшнікаў. Відавочна, што ў сучаснай Беларусі ні на якім узроўні не зацікаўленыя ў тым, каб беларуская мова станавілася папулярнай, жывой. Бо ўсё беларускае на сённяшні дзень унутры краіны мае лёгкі налёт экстрэмізму. Яго добра адчулі сілавікі.
Затрымай беларускамоўнага і хутчэй за ўсё пры праверцы ягонага тэлефона знойдзеш спасылачку на экстрэмісцкі рэсурс. Бо толькі такія рэсурсы сёння пішуць на беларускай мове ды пра пытанні беларускай мовы. Пры ператрусе ў кватэры адшукаеш сцяжок за шафай ці пагоню на халадзільніку. Беларуская мова з вуснаў беларуса на вуліцы як маркер. І не трэба думаць, што так сталася апошнім часам. Так было цягам ужо доўгіх гадоў. Хіба што ўзмацнілася пасля 2020-го. Тыя, хто пачынаў размаўляць па-беларуску ў 80-тыя, напэўна, чулі ў свой бок абразы ад суайчыннікаў, часта выхадцаў з адной вёскі – калхознік. Бліжэй да сярэдзіны 90-х ужо БНФавец. У 2000-е хутчэй ужо казалі апазіцыянер. Толькі з часам гэта крыху размылася, але ўсё адно, звяртаючыся да міліцыянера на вуліцы, людзі пераходзілі на рускую, ад граху далей. І вось ужо пасля 2020-го прыляпілася гэта зняважлівае БЧБшнік. А на сённяшні дзень БЧБшнік гэта куды горш, чым БНФавец, апазіцыянер і калхознік разам узятыя. За гэта можна цалкам рэальна паехаць на суткі, а то і на гады. Ну а тыя, хто трапіў у беларускія калоніі і спрабаваў карыстацца беларускай мовай у зняволенні, неаднойчы расказвалі, што мова станавілася прычынай зачэпак з боку адміністрацыі, пасадак у ШИЗА, словам чарговых выпрабаванняў. Як там, спадар міністр, ці праводзіце вы папулярызацыю беларускай мовы сярод вертухаяў у калоніях? Мова для статыстыкі. І справа якраз у тым, што па-іншаму сёння быць не можа. Для таго, каб не рабіць нічога больш канкрэтнага за папулярызацыю на паперы, ёсць універсальная адмазка. Успамінаем тут слово міністра. Прыклады пачатку 90-х у нас, так і апошніх гадоў на Ўкраіне паказальныя, каб іх пазбегнуць. Гэтую адмазку вы сустрэнеце яшчэ шмат у якіх інтэрпрэтацыях ад самых розных чыноўнікаў да бабы Валі, якая, седзячы на лаўцы пад мінскай панелькай, будзе размаўляць з вамі на ламанай рускай мове з чысцюткім беларускім вымаўленнем. Падобная сітуацыя зручная для дзяржавы, бо на паперах у іх усё функцыянуе. Кніжкі выдаюцца, святы пісьменства праводзяцца, беларускамоўныя школы ёсць, і не важна, што іх засталося толькі 10% ад агульнай колькасці і тыя на вёсках. Але беларускамоўных дзяцей з тых беларускамоўных школ не прыбавіцца. Наадварот, пры паступленні ў вышэйшыя навучальныя установы яны будуць мець вялікія праблемы, бо ў Беларусі няма ніводнай вышэйшай навучальнай установы, дзе б выкладанне вялося па-беларуску. Гэта значыць, дзецям з гэтых школ трэба будзе перавучаць усю тэрміналогію наноў. А калі яны не будуць паступаць ва ўніверсітэты, то пойдуць на працу, дзе ім з вялікай верагоднасцю скажуць «гаварыце, как усе». Для дзяржавы сёння невыгадна, каб беларуская мова знаходзілася ў жывым стане. Гэта значыць, выконвала сваю асноўную камунікатыўную функцыю паміж грамадзянамі, гучала ў крамах, лекарнях, у вышэйшых установах, у школах, бо, як ужо было сказана вышэй, ад гэтых беларускамоўных у вачах дзяржаўнай сістэмы сёння толькі адны праблемы. Вось і застаецца для іх зручная беларуская мова толькі як мова-музей з выстаўленымі ў адзін рад падручнікамі і кніжкамі, як мова-сувенір з выступленнямі на сцэне дзяржаўных фальклорных калектываў, ды як мова-шыльда з назвамі дзяржаўных установаў ды пакуль яшчэ назваў вуліц. Такая вось мова для лічбаў статыстыкі на паперках чыноўнікаў. І гэта меркаванне сумленных людзей. Подписывайтеся на наш канал, ставьте лайки и абавязкова пишите свое меркаванне ў каментарах. На платформе Substack вы знойдзеце тэкставую версію гэтага матэрыяла. Спасылку ў апісанні. Чытаць артыкул на Substack можна цалкам ананімна і без падпіскі. Але каб не прапусціць новыя меркаванні сумленных людзей, падпішыцеся, і новы матэрыял прыйдзе вам прама на электронную пошту. Галоўнае, памятайце пра бяспеку і указвайце электронны адрес без асабовых дадзеных.